Гэта справа мовы як бы вельмі сур'ёзна і может быть было якія рэчы, якія можна бы збоку паглядзець, і яны бы, может, было смешна, ну мне яны не смешны, калі беларусы не ведаюць свае мовы, гэта мне не смешыць. Калі я не размаўляў на беларускай мове, толькі на расійскай, у мяне былі толькі сябры, знаёмыя расійскамоўныя. Зараз, як я размаўляю толькі на беларускі, у прынцыпе, у мяне сябры толькі свядомыя беларусы. І цяжка, і калі бы толькі глядзець на гэтых, якіх я ведаю, то у вас уже павінна быць у Беларусі, вы павінны быць уже ў еўразвязі, нармальна, дэмакратія, так? Калісьці хтосьці мяне запытаў, чаму вы там паляк і так за Беларусь, як бы гэта наша справа. Я запытаўся, чи калі твайго суседа, твоіх суседзяў кагосьці убіваюць, чи гэта іх справа, чи ты маеш права штосьці сказаць, інгераваць. Яно ведь заўсёды адчуваецца, што роднае, што не. Калі сустракаешся з нейкімі новымі людзьмі, бачна, хто свой, хто чужы. І цяжка з чужымі. Так і з мовай гэта тое ж самае. Гэта яно таксама адчуваецца, што роднае, што не. Я магу закахацца і ў чэха, і ў паляка. Магчыма, я паеду ў іншыя краіны, і там будзе нешта тое, што мне будзе падабацца, і я буду адчуваць у гэтым нешта родное для мяне будзе. Ну, але мова гэта мова моя. Да, так вось зараз пераходзім да глобалізацыі і яе праблемаў. Глобалізацыя нават для вялікіх устойлівых моваў становіцца праблемай. А сёння, паколькі дамінуе англійская мова ў глобальным свеце, гэта праблема нават і для французскай, і нямецкай, і якой заўгодна. Ужо не кажучы для моваў, як наших, не сфармаваных, недоформованных, скажем так, недовыявленых. То есть не мова не сформована у нас, между іншим, уже целком классная, абсолютно богатая, невероятная мова. А вот, але в сенсе социальным. Дык вось, у гэтай ситуации, нават, калі мы будем мець уладу, якая будзе спрыяць мове, якая будзе яе падтрымліваць і разгортваць. У ситуации, калі не будзе рэпрэсій, кожны, хто захоча выявіць сваю любоў да мовы і реалізуе свае жаданні, ну і размаўляць, не трэба будзе палохацца, што табе там в тралейбусе морду хтосьці наб'е за тое, што ты загаварыў па-беларуску. І гэтак далей. Дык вось у этой ситуации я не ўпэўнены, што тотальная беларусізацыя магчымая. І я не ўпэўнены, што калісьці усе беларусы, ці жыхары Беларусі заговораць па-беларуску. Я нават мяркую, што хутчэй яны ўсе заговораць па-ангельску, чым па-беларуску. Таму што ангельская мова – гэта мова, як раней руская ці польская, будзе даваць магчымасць сябе рэалізаваць. Калі не культурна, дык фінансава, тэхнічна, бізнесова, як заўгодна. Гэта сітуацыя глобалізацыі зусім магчыма абернецца іншым бокам і на нашу карысць. Бо чалавек, некалі пісаў, што чалавек не птушка, не любіць бясконцай прасторы. Яму трэба захіліцца чымсьці, да? І от мова, нацыянальная культура якраз можа і будзе тым месцам,
якое будзе тебе захіляць і ахоўваць ад гэта бясконцых скразнякоў, гэта бясконцае безмежжа. Мы не птушкі, нам трэба схавацца ў штосьці. Шчыра, мне вельмі страшна. Думка аб тым, што магчыма, у мяне будуць дзеці. Бо я вельмі баюсь, што не будуць. Гэта... для мяне гэта жахліва, бо я разумею, якая гэта адказнасць. Я баюся за тое, што яны могуць быць не такімі, як я, напэўна, хачу. Гэта вялікая адказнасць зрабіць чалавека. Бо галоўнае гэта зрабіць чалавека са светам унутры. Магчыма, дзесьці в іншых рэгіёнах, дзе пачынаецца сама дэструкцыя насельніцтва, памяншэнне насельніцтва, гэта арэол, значыцца, будзе звужацца. Но там, где есть насельніцтва нацыянальнае наше, оно як бы канцэнтруецца зараз да вялікіх гарадоў Менска, там, Гомеля, Брэста, ну и заодно охопливает вот этот пас, да, около города, ну, радиус 30 километров 40, да. И так отрывается, что, в принципе, Менск является фактически в этом центральном регионе столицей, то вот этот пас, он будет жить. То есть это и не вёска, и не город, однозначно. Хотя люди, кажется, могут змещаться те, які моцно ориентованы на национальные, так само на периферию. И тому это будет натурально иснавать вот в этом мегаполюсе великих городов, знаешь, якія живут сами, не вымирают, и наша мова будет жить вот каля этих. А так, она, конечно, возбуждение, мы же бачим, что робится, вёска вымерла, там людей нема, там уже нема с кем поразмовлять, хутка будет, одни заколоченные хаты, знаешь, якія ж здесь мы кажем Орел вёска. Вот Орел, хоча это мегаполюс, великие города с вот этими такими, как Раков, осяродками. Я думаю, тут оптимистами треба быть, потому что народ завсёды будет иснавать, мы не идем уже к полной катастрофе. Цяжкавата, але дзеці это адзінае, што астаецца. Кажуць, рэальна для чаго трэба нашы продкі жылі. Для дзяцей на дзяцей трэба працаваць і сур'ёзна.